сёлета на сцэне тэатра беларускай драматургіі была пастаўлена п'еса 1517 да 500годдзя друкавання Бібліі Францішкам Скарынам. У нейкім сэнсе гэта п'еса, яна з'явілася таму, што ёсць это юбілей. Мы разам з калегамі стваралі эту п'есу, маючы на ўвазе, што трэба пастарацца расказаць, хто такі Скарына насамрэч. Ён не толькі там, скажем, энтузіяст, асветнік і чалавек, які шукаў новыя тэхналогіі, але ў першую чаргу ён чалавек слова Божага, чалавек, который паставіў сабе на мэце данесці Божае слова людзям, свайму народу, і данесці гэта на мове зразумелай людзям, на мове зразумелай у наўпроставым сэнсе, то бок на старабеларускай мове, калі сённяшняй мовай кажучы, і на мове зразумелай у прынцыпе, таму што Скарына тлумачыў тое, што ў Бібліі напісана. Ён пісаў прадмовы, ён пісаў пасляслоўе, ён пісаў тлумачэнні незразумелых месцаў, каментары да Бібліі. Гэта была яго галоўная задача, гэта была ягоная асноўная інтэнцыя, чаму ён гэтым займаўся. Чытаючы ягоныя прадмовы, іншай высновы зрабіць немагчыма. Ён чалавек, евангеліст у першую чаргу, ён евангеліст, ён галоўная яго мэта была такой. Толькі потым ён перакладчык, толькі потым ён чалавек, які шукаў новыя тэхналогіі. І мы з калегамі думалі менавіта пра гэта. Чаму я кажу з калегамі? Таму што я толькі, так можна мяне назваць там асноўным аўтарам ці адным з аўтараў гэтай п'есы, таму што быў цэлы творчы калектыў, мы цэлы год збіраліся раз на тыдзень, было 50 сустрэчаў, мы абмяркоўвалі саму п'есу, што ў ёй будзе, як будаваць сюжэт, якія там героі. Такая была група, якая там займалася. Мы падумалі проста пра тое, што было б добра паказаць нейкае супрацьстаянне двух светапоглядаў. Гэтае супрацьстаянне актуальнае да гэтага часу. Светапогляду гуманістычна-светскага, назовем яго так, які адкідывае Бога і хоча пабудаваць рай на зямлі без Бога, і светапогляду хрысціянска, светапогляду евангельска, які гаворыць пра тое, што калі ёсць Бог на першым месцы, то тады ўсё астатняе становіцца роўна на свае месцы. Часта, прынамсі я даволі часта сустракаюся у размовах, у дыскусіях нейкіх з пазіцыяй такой, што ввогуле, што Бог ён не патрэбны. Што чалавек ён сам павінны вырашаць, што ёсць дабро, што ёсць зло. Альбо ввогуле, што ўсё вельмі адносна, што няма праўды і непраўды, што няма дабра і няма зла. І такая пазіцыя нам, мне здаецца, вельмі дзіўнай, таму што калі мы не можам вызначыць, што калі сам чалавек вызначае, што дабро, што ёсць зло, калі няма нейкая вышэйшая абсалюта, да якога мы мусім імкнуцца ў пошуках адказу на пытанні, што дабро, што зло. Тады прыходзіць самага рознага роду ідэалогіі, якія лічаць дабром тое, што для вялікай часткі людзей на планеце Зямля будзе проста злом і знішчэннем. І гэта мы на вялікі жаль перажывалі. Гэта можам паглядзець, напрыклад, на французскую рэвалюцыю, якая прыйшла пад вельмі прыгожымі лозунгамі свабода, роўнасці, братэрства, і ў што гэтыя лозунгі пераўтварыліся па факце, кажуць, да чаго яны прывялі, да знішчэння вялікай колькасці людзей. Ідэалогія, напрыклад, ідэалогія сацыялістычная, потым камуністычная, таксама прыходзіла на падобных лозунгах, прыгожых па сваёй сутнасці. Но Бог быў ворагам, скажем так, для іх, таму што яны казалі, што чалавек вырашае сам. Вось яны вырашылі так. І ўсё гэта прывяло да таго, што грэшная чалавечая прырода, яна пачала выяўляцца ў знішчэнні іншых людзей. Хаця ўсё прыходзіла у вельмі прыгожай, яскравай абгорцы, на якую, вялікі жаль, клюнулі мільёны людзей. Ці Скарына настолькі папулярны, як Касцюшка, Радзівіл і Каліноўскі? Тут можна падумаць і паспрачацца. Мне здаецца, што ён все-таки нумар адзін сярод усіх гэтых названых прозвішчаў, таму што, так скажем, у свядомасці людзей, мне так здаецца, што у Скарыны такая найбольш прыгожая карона на галаве сядзіць, таму што некалі быў праспект Францішка Скарыны, а зараз людзі збіраюць подпісы за перайменаванне, за наданне імя Скарына нацыянальнаму аэрапорту. Дарэчы, ні Каліноўскага і ні Касцюшкі, і ні Радзівілу, а менавіта Скарыну.
ёсць ордэн з Карыны і медаль з Карыны. Я думаю, што у нейкім сэнсе усведамлення важнасці ягонай асобы, яно ёсць у беларусаў. Іншая справа, што наколькі мы разумеем, чаго хацеў Скарына дасягнуць. Вот это ўжо іншае пытанне. Скарына ён стварыў падмурак беларускага нейкага інтэлектуальнага дома, я назову так это. Інтэлектуальнага замка, калі нават можна так выразіцца. Ён закладаў гэтыя падмуркі, таму што чалавек, які стаў першым вядомым нам доктарам навук з Вялікага княства Літоўскага, я думаю, не толькі вядомым нам, ён і па факце быў першым доктарам навук, чалавекам з найвышэйшым узроўнем адукацыі. Такіх людзей было мала ўвогуле на планеце Зямля на той час, 500 гадоў назад. Так? І адначасова ён яшчэ быў не толькі веруючым чалавекам, ён быў чалавекам з місіяй, якую ён адчуваў внутры сябе, місіяй ад Бога, місіяй евангеліста, які пра сваю веру, пра свае веды, пра сваю адукацыю нясе веру ў Бога, нясе разуменне Бога іншым людзям, свайму народу ў першую чаргу. І вось калі на гэтым падмурку будаваць нашу беларускую культуру, нашу беларускую навуку, вот не толькі на асобе Скарыны, так скажем, да, але на тым, што Скарына хацеў дасягнуць, якім ён быў. Вось калі мы гэта будзем разумець, калі мы будзем рабіць нешта падобнае, старацца атрымліваць адукацыю якасную, старацца добра якасна выконваць тое, што мы лічым сваёй місіяй, старацца шукаць эту місію сваю, старацца служыць Богу і служыць свайму народу. Вось тады, я думаю, што, скажем так, нейкія мары Скарыны, яны пачнуць уцелаўляцца і з'яўляцца ў жыцці. Летась давялося аб'ездзіць амаль што ўсе гарады, в якіх, скажем так, дакументальна вядома, што быў Скарына, пачынаючы ад Літвы і там, скажем, Чэхіі, Італіі. І тое, што мне, скажем так, стала зразумела з гэтай вандроўкі, я зразумеў, што Скарына сапраўды быў патрыётам сваёй краіны. Таму што, жывучы, скажем, там у Падуі, вучачыся ў Кракаве, у Празе жывучы, ну, калі ён жыў у Падуі, то вядома, што ён не мог не быць у Венецыі, таму што это 30 кіламетраў адлегласці. Падуя належала на той час, у часы Скарыны, да Венецыянскай рэспублікі. Вось, жывучы там, а гэта быў цэнтр ввогуле ўсяго, фактычна, так? Вот этой гарады. Это быў цэнтр культуры, это быў цэнтр фінансаў, цэнтр нейкіх адны з цэнтраў нейкіх важных прыняцця палітычных рашэнняў. І вось, жывучы вялікую частку свайго жыцця там, дзе ўсё віравала, Скарына піша, што як зверы якія, як пчолы якія, як рыбы, так і людзі, вот гэтыя людзі, гэта ён меў да свайго месца вялікую ласку, в якім ён нарадзіўся. І ён вяртаецца ў Вільню, ён вяртаецца ў сталіцу Вялікага княства Літоўскага і робіць там друкарню, ён там друкуе кнігі. Вось гэта ягоны ўчынак, жаданне вярнуцца, быць на радзіме, жаданне паслужыць сваёй радзіме. Вось гэта сапраўды таксама адзін з вялікіх учынкаў, які зрабіў Скарына, таму што нават сёння, пабываўшы, паездзіўшы так па гэтых гарадах, ну, мы можам параўнаць жыццё в гэтых гарадах і жыццё дзе-небудзь в іншых гарадах, скажем так. Ну, я не прыніжаю сённяшнюю Беларусь, я кажу пра тое, што ў скарынаўскі час вярнуцца адтуль і прыехаць у Вялікае княства літоўскае, ну, гэта таксама быў учынак, каб пачаць тут вялікую нейкую справу. Там магчымасцяў было больш.